На мінулым тыдні у нас было 2 цікавыя паездкі ў Рыгу, а потым мы паехалі ў Капенгаген. Пра Рыгу вы пачытаеце на сайце «Зеркала», а ў Капенгагене было некалькі сустрэчаў, пра якія мы не пісалі на сайце, але якія могуць быць вельмі важныя і цікавыя для вас. Гэта сустрэчы з тэхналагічнымі кампаніямі. Святлана Ціхановская сустрэлася з адным з прэзідэнтаў Альфабет, ён жа Google, а прадстаўнікі нашага офісу, у тым ліку я, сустрэліся з прадстаўнікамі Меты, ён жа Facebook, а таксама кампаніі Microsoft. Нам далі, нас пазнаёмілі з прадстаўніком TikTok. Раней у нас ніколі не было там кантакту, але цяпер вось будзе. І пастараемся з імі абмеркаваць, якім чынам дапамагчы на TikTok прасоўваць беларускія відэа, дапамагаць беларускім СМІ, а таксама беларускім блогерам. З Microsoft гаварылі збольшага пра нейкія сервісы, якія патрэбныя беларускім і дзяржаўным арганізацыям. Microsoft, як вы ведаеце, ужо дае вялікія скідкі 50, 70, 80% беларускім НДА, але зараз мы хочам, каб яны давалі гэта бясплатна. Таксама гаварылі пра трэнінгі, якія б Instagram і Facebook спецыялісты маглі праводзіць для беларускіх блогераў. Вы ведаеце, што у Facebook, у Instagram мяняюцца пастаянна алгарытмы, і звычайна яны рабілі такія трэнінгі, але рабілі іх дзесьці ў Германіі, у Польшчы, нават для Украіны. А Беларусь заўжды была неяк так па-за фокусам. Так вось мы сустрэліся і сказалі, што зараз вашыя трэнінгі патрэбныя як ніколі. Яны сказалі, добра, мы пашукаем такую магчымасць, і вось, можа быць, ужо ў бліжэйшыя некалькі тыдняў у нас атрымаецца гэта зрабіць. Таксама гаварылі пра тое, каб, можа быць, яны дапамаглі нам з рэкламай. Многія незалежныя арганізацыі, СМІ маюць патрэбу ў тым, каб свой контент прасоўваць на гэтых сетках і каб Facebook выдзеліў нейкі там крэдыт, задатак для гэтых арганізацый, якія яны могуць патраціць для рэкламы ўнутры Беларусі. Асобная тэма, вельмі важная тэма, это прапаганда. Зараз вы бачыце, што і ў Фейсбуку, і ў Інстаграме, і ў Гугле паўсюль з'яўляюцца прапагандысцкія відэа, прызнальныя відэа Губопіка, якія яны здымаюць, нейкія абсалютна вар'яцкія ролікі там пра тое, што там Ціхановская ледзь не збіраецца бамбіць Беларусь. Так вось мы казалі пра тое, што якім чынам гэтыя ролікі можна заблакаваць. Пра гэта мы гаварылі і з Фейсбукам, і з Гуглом. І нам сказалі, што большыню ролікаў, ужо сотні ролікаў былі заблакаваныя. Гэта таксама і акаунты, з якіх гэтыя ролікі размяшчаліся. Так што калі вы бачыце, альбо яшчэ раз пабачыце дзе-небудзь гэтыя ролікі на рэкламе, абавязкова паведамляйце нам у чат-бот, мы будзем іх перадаваць у гэтыя кампаніі, каб яны блакаваліся. Таму што такога на платформах быць не павінна. Была асобная сустрэча у Святланы Ціхановскай з Гуглом. Гэта галоўны юрысконсульт, і ён жа адказвае за міжнародныя справы кампаніі Google. І там мы гаварылі пра больш глобальныя рэчы. Справа ў тым, што на YouTube забароненая беларуская мова. Так, менавіта забароненая. Калі вы паспрабуеце паставіць на рэкламу беларускамоўны ролік, ад YouTube вам прыйдзе паведамленне, што на жаль, мы не размяшчаем такую рэкламу, таму што у нас няма мадэратараў, якія б займаліся беларускай мовай. Мы сказалі, што для нас это важна, каб беларуская мова падтрымлівалася рэкламай на Гугле. І яны сказалі, што зараз у гэтым кірунку пачнуць працу. Яны, праўда, і раней гэта абяцалі, мы ўжо даўно гэтае пытанне падымалі, але зараз ужо выглядае, што працэс запушчаны ўсур'ёз. Таксама гаварылі пра тое, каб з'явіўся асобны сегмент для Беларусі ў межах Google прадуктаў. Бо раней Беларусь была прывязаная заўжды да Расіі. І калі нейкія пытанні трэба было вырашаць з Гуглом, нас накіроўвалі да спецыялістаў, якія знаходзяцца ў Маскве, альбо да тых, якія знаходзяцца дзе-небудзь у заходняй Еўропе і не вельмі разбіраюцца, што адбываецца. Так вось мы хочам у ідэале, каб быў асобны офіс ці група людзей, якія займаюцца Беларусю і з якімі мы можам камунікаваць па практычных пытаннях, вырашаць нейкія праблемы, дапамагаць беларускім журналістам і арганізацыям, якія працуюць на гэтых платформах. Таксама абмеркавалі пытанне хакатону для новай Беларусі пад эгідай Гугла. Атрымаецца гэта ці не, яшчэ цяжка сказаць, але прадстаўнікі Гугла вельмі зацікавіліся. Можна было б сабраць беларускіх праграмістаў, айцішнікаў і падумаць, якія новыя прадукты дапамаглі б нам зараз у вяртанні Беларусь на шлях дэмакратыі. Вось новы кантакт з TikTok мы яшчэ не распрацоўвалі, толькі вось першае знаёмства адбылося, але калі сярод тых, хто глядзіць тае відэа, ёсць блогеры, стваральнікі контенту на TikTok. Калі у вас ёсць ідэі, што можна зрабіць у беларускім сегменце TikTok, дасылайце іх нам.
нам вельмі цікава, мы іх перашлем. І таксама, калі вы бачыце нейкія праблемы, якія з'яўляюцца на платформе, таксама перасылайце, мы іх будзем перадаваць у гэтыя тэхналагічныя кампаніі і вырашаць праблемы паступова.